Александрыя сабрала сяброў. На 2 дні аграгарадок на беразе Дняпра пераўтварыўся ў одну вялікую фестывальную пляцоўку. Тэма малой радзімы стала галоўнай на свяце і гала-канцэрце. Рэспубліканскае свята Александрыя збірае сяброў, наведалі 85 000 чалавек. Традыцыйна ў святкаванні прыняў удзел кіраўнік дзяржавы Александр Лукашенко. 850 рамеснікаў, 1500 артыстаў з 7 краін, у тым ліку России, Украины, Прыбалтыкі, Германии и Польши, прыехалі ў аграгарадок, каб адпачыць душой і стаць сведкамі купальскіх цудаў. Горад майстроў, гандлёвыя рады, пачастункі нацыянальнай кухні, выставы. Усё гэта расцягнулася амаль на кіламетр. Арганізатары пастараліся зрабіць усё, каб гасцям свята было комфортна і цікава. Тут можна не проста набыць сабе сувенір, паспрабаваць сабе ў якасці каваля або ганчара, але і зрабіць абярэг, гліняны гаршчок і нават цацку-свістульку сваімі рукамі. Вось такія калісьці былі у радзімічаў і смаленскіх крывічоў, якія жылі на гэтай зямлі. Яны выкананы ў рознай тэхніцы. Амаль кожная нешта можа. Вось, напрыклад, сава, якая гучыць як сава, а таксама гэта ўжо акарына, калі 4 і больш гукавых адтуліны. Яны могуць імітаваць спевы кукушкі, а таксама пошум ветру і лесу. Вось яна спявае. Вось яна квакае. І вось яна у балоце надымаецца. Свята ў Александрыі ўжо даўно стала беларускім брэндам і сапраўднай аб'яднаўчай сілай, якая на купале магутней у 100 разоў. Такое гарманічнае перапляценне нацыянальных культур варта дарагога. Прощайтесь, гостиница з Полоцком! Шкловщина вітає усіх добрих людей, своїх добрих сябров. Бо Шкловщина багата своїми чудовними огурками. Это у нас свежие огурцы. А это прошлого года. Правда, знаешь, тоже огурцы. Ну-ка, пробуйте с хвостиками. Ну як, хлопці? Супер, добрі огурці. Гарно, файно. Акрамя выставы продажу сувеніраў, гасцям былі прадстаўлены майстар-класы па іх вырабу. Прапаноўваліся тэматычныя купальскія і абрадавыя праграмы з удзелам творчых калектываў. Гучаў песенны фальклор, выконваліся танцы, праводзіліся народныя гульні і конкурсы. Была пашырана канцэпцыя і маштабна выглядала святочная пляцоўка вандроўка па родных мясцінах. Яна была разбіта на вуліцы, міжнародная прадстаўлена майстрамі краін-удзельніц свята, беларуская задзейнічаны майстры і падворкі рэгіёнаў Беларусі, прыдняпроўская з рэалізацыяй вырабаў майстроў Магілёўшчыны і сарочынскі кірмаш. Немагчыма прайсці міма нацыянальных падворкаў і не паспрабаваць стравы розных кухняў. Тут і каша з вогнішча, апетытная рулька з капустай і, вядома, цэпеліны ад суровых літоўскіх кухароў. Куда вы к нам приехали? Из Светлогорска Гомельской области. Как вам праздник? Вы знаете, ощущения обалденные. Настолько все впечатлительно, настолько все организовано. Очень хорошо. И, конечно же, очень жаль, что раньше здесь мы не были. И мы как только услышали, что здесь такой праздник, вот это благодаря сотруднику, да, мы, конечно, сразу это все организовано и примчались. И ничуть не жалеем.
Самый вялікі батон каўбасы прадставіла на свяце адкрытае акцыянернае таварыства «Александрыйскае». Арганізатары зладзілі сапраўдны банкет. Усе жадаючыя змаглі прадэгуставаць каўбасу варана-вэнджаную «Масковія» і сервелат «Александрыйскі» памерам амаль 1,5 метра і вагай 14,5 кілаграм. Пасядзець разам з сябрамі і паспрабаваць смачных александрыйскіх шашлыкоў, а таксама паўдзельнічаць у розных гульнях, праспяваць любімыя всеми песни и нават потанчить. Все понравилось. Во-первых, столько талантов. Мы возле каждого остановились. Украинские замечательные таланты. Мы с ними попели, потанцевали. Белорусские, какую хотите песню, пожалуйста, и мы такую. Оказывается, мы знаем такие песни. Поэтому мы любим петь. Самые веселые люди. И вообще, а все, что организация такая, что такой масштаб даже не ожидали, если честно. Здорово, вообще супер, ура! На фестывале можна было паспрабаваць нацыянальныя стравы розных краін. Сотні сталоў былі ўсталяваны спажыў кааперацыі вобласці і іншымі арганізацыямі грамад харчу. На Купале вялікім попытам карысталіся традыцыйныя стравы з бульбы, шашлык і каўбаскі, пиражкі, блинчики и іншае. Если честно, вау! Все хочется посмотреть, все настолько красиво, все настолько вот просто неожиданно. Мы не ожидали, что мы все это здесь увидим, потому что, ну, кажется, вот наша Беларусь, оказывается, ездить никуда не надо. У нас все есть что посмотреть, есть что увидеть, послушать и оценить. Очень, очень нравится. У рамках свята адбыўся абласны этап рэспубліканскага конкурсу «Уладар сяла». Усяго ў праекце удзельнічалі 5 сем'яў, у тым ліку сям'я Скотнікавых са Шклоўскага района. Удзельнікі прэзентавалі візіткі «Вітаем па-беларуску», удзельнічалі ў кулінарным спаборніцтве «Бульбаш», відэаконкурсе «Лепшы сельскі падворак», спаборнічалі ў нарыхтоўцы дроў, песенным конкурсе, а таксама паказалі веды гісторыі роднага краю, уменне прадстаўляць стравы беларускай кухні. Па выніках конкурсу сям'я Скотнікавых заняла 4-е месца. Удзел у святкаванні Купале прыняў і фонд «Дырэкцыя другіх еўрапейскіх гульняў» 2019 года. На малай сцэне прашлі паказальныя выступленні чэрлідэраў, тэатра гімнастыкі, майстроў гіравога спорту, тэквандо, падрыхтаваныя калектывам Беларускага дзяржаўнага універсітэта фізічнай культуры. А прадстаўнікі Беларускага альянсу танцавальнага спорту і спартыўнага грамадскага аб'яднання «Адраджэнне» паказалі яркія танцавальныя нумары, уключаючы выступы брэйк-дансераў. У 6 гадзін вечара адбылося адкрыццё свята, падчас якога старшыня Магілёўскага аблвыканкама Уладзімір Даманеўскі адзначыў, што для творчых людзей Купалі выдатная магчымасць абмяняцца вопытам, а для гледашоў атрымаць задавальненне и выпробовать захопление от их майстэрства. Хочу сказать, что в 9-й раз щедрая, гостеприимная Шкловская земля собирает такой большой круг друзей для того, чтобы они вместе отдохнули, встретились, поговорили и создали друг другу хорошее настроение. Приятно, что этот год необычный, и праздник мы проводим именно в год Малой Родины. И на всех сценических площадках нашего праздника вы часто будете об этом вспоминать, потому что вся атмосфера праздника пронизана именно чувством малой Родины. Вітаючы ўсіх гасцей і удзельнікаў свята, міністр культуры Беларусі Юрый Бондар адзначыў, што Купале у Александрыі стала нацыянальным культурным символом. Фестиваль Купале Александрия собирает друзей по праву, может считаться культурным брендом современной, суверенной Беларуси, европейской миролюбивой страны, которая уважительно относится к своим культурным традициям, которая воспитывает нашу молодежь в духе уважения к национальной культуре и нашему национальному историческому достоянию. Старт вячэрнім мерапрыемствам даў прэзідэнт краіны. У 2010 годзе Александр Лукашенко падтрымаў ідэю свята, і цяпер кожны год ён на сваёй малой радзіме. Як адзначыў перад пачаткам канцэрту прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко, фестываль у Александрыі праходзіць пад знакам дружбы народаў. Ён так і задумваўся, як свята, якое аб'ядноўвае суседзяў. Александрия вновь собрала нас на этой доброй гостеприимной земле. Сегодня эта земля играет самыми яркими красками, даже дождик помог. В общем, еще одна купальская ночь.
Именно в этот день, в эту ночь мы особенно чувствуем сакральную связь с родной землей, предками, друг с другом. Поэтому так хочется вырваться из городской жизни и стать ближе к природе, к ее красоте, к ее живительной силе. Напитаться доброй энергией солнца, дождя, вдохнуть ароматы трав и леса, насладиться прохладой рек и озер. В этом и заключается смысл переживаний, наших переживаний, а также пережившие многие столетия традиции отмечать Купалье, праздник, напоминающий о простых человеческих радостях, оценить которые можно только замедлив свой привычный ритм. И как бы ни сложилась наша судьба, куда бы ни забросила, нам жизненно необходимо возвращаться к истокам. Туда, где пейзажи оживают сюжетами из детства и юности, где глубоко пущены корни родового древа. Пусть даже мысленно, но мы должны держаться за этот маленький мир, откуда начался наш путь в эту непростую, а большую жизнь. Этот мир и есть наша папороть-ветка. В нем и обретаем мы свою силу, опору и счастье. Он наш оберег. Поэтому с большим трепетом, чувством радости и гордости я приезжаю сюда, на свою малую родину. Для меня этот край всегда будет особенным, но таким же важным и дорогим сердцу, как любой другой уголок моей Беларуси, удивительной, красивой, с добрым, трудолюбивым, гостеприимным, терпеливым народом. Александрия сегодня принимает не просто гостей из близких нам стран, а самых родных людей. Мы рады встречать эту праздничную ночь вместе. Уверен, что купальские огни, зажженные в эти дни, станут символом почитания национальных традиций, нашего единства, сплоченности и преемственности всех поколений. Позовут белорусу на их малую родину, напомнят о родных людях, согреют сердца добрыми воспоминаниями. А сегодняшний спектакль – это представление, которое подарят нам любимые артисты наших трех главных славянских народов – Беларуси, России и Украины, придаст этим эмоциям красивую художественную форму. Я желаю вам здоровья, здоровья и еще раз здоровья. Когда оно есть, тогда люди живут, тогда они радуются, тогда они смотрят и спектакли, слушают песни. Будьте счастливы и обязательно берегите друг друга, цените дружбу и самое главное, цените и храните мир. С праздником вас, дорогие друзья! Далей госці змаглі атрымаць асалоду ад музычна-тэатралізаванага прадстаўлення «Малая радзіма». Прадстаўленне сумясціла ў сябе элементы эстраднага вакалу і канцэрта папулярных выканаўцаў з нестандартнымі рэжысёрскімі падыходамі. У аснову сюжэту спектакля пакладзена гісторыя галоўнага героя эстраднай суперзоркі, які паволі выпадку аказваецца на сваёй малой радзіме у невялікай беларускай вёсцы. Тут ён сустракае людзей, якіх не бачыў дзесяткі гадоў, тых, хто быў яму дораг у юнацтве. Свае песні ў час прадстаўлення выканалі Алёна Ланская, Вікторыя Алешка, Анатоль Ярмоленко і іншыя беларускія артысты, а таксама спецыяльныя госці з Украіны і Расіі, гурт «Лесапетны батальён», Мікалай Гнатюк і група «Блестящие» і многія іншыя. Маляўнічы феерверк стаў завяршальным акордам першага дня фестывалю.
Другі дзень фестывалю «Александрыя збірае сяброў» выдаўся не менш багатым на падзеі. Раніцай на малой сцэне свята адбылася ўрачыстая цырымонія ўзнагароджання перадавікоў аграпрамысловага комплексу Магілёўскай вобласці. З прывітальным словам да іх звярнуўся губернатар Уладзімир Даманеўскі. Отрасль, в которой вы трудитесь, остается одной из важнейших для экономики всего Приднепровского края и страны. Минувший год выдался насыщенным и напряженным. Порой приходилось работать на пределе возможностей, постоянно искать новые подходы в решении проблем, уменьшать издержки производства, рационально использовать финансовые средства, материальные ресурсы, укреплять трудовую и исполнительскую дисциплину. И эти меры принесли определенные результаты. В 2017 году мы получили, пусть не рекордные, но с учетом погодных условий, достойный намолот зерновых и зернобобовых культур, вырастили хороший урожай рапса, сахарной свеклы, льна, картофеля, кукурузы, овощей, животноводство обеспечили травяными кормами. Працаўнікі Прыдняпроўскага краю, якія нялёгкай працай дасягнулі найвышэйшых паказчыкаў у мінулым годзе, былі ўзнагароджаны ганаровымі граматамі, падзякамі і грашовымі прэміямі. Ганаровую грамату ад Магілёўскага аблвыканкама 3-й ступені ў намінацыі «Эканамічная эфектыўнасць сельскагаспадарчай вытворчасці» заваявала адкрытае акцыянернае таварыства «Вялікія Славені». У намінацыі «Вытворчасць бульбы» дыплом 1-й ступені атрымала СФГ «Дыяна». У номинации «Вытворчасць и продаж молока» диплома 1-й ступени было достойно открытое акционерное товариство «Александрийска», а 3-й ступени – филиал «Газовик Сипакова» Могилев облгаз. Мы в том году получили рекордный урожай. Это 70 центнеров с гектара намолотили. Валовый сбор зерна составил 12 тысяч тонн с гектара. Это впервые в нашем хозяйстве. Но основное, мы получили высокий удой молока и как производство, так и реализация. Это труд не только кого-то одного, а всего хозяйства в целом. И в каждом человеке своя задача и своя проблема. И вот зато мы и на пьедестале, можно так сказать. Мноства ганаровых грамат і падзяк былі ўручаны і іншым працаўнікам са Шклоўскага района ад Магілёўскага аблвыканкама і Рэспубліканскага камітэта Беларускага прафсаюза работнікаў аграпрамысловага комплексу. Легко не бывает в нашей работе. Конечно, сложно, но мы перетерпели. У нас все получилось. Конечно, была удивлена, не ожидала. Наверное, было. Приятные эмоции, да? Да. Ганаровую грамоту Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання Рэспублікі Беларусь атрымаў адзін з пераможцаў рэспубліканскага спаборніцтва за дасягненне высокіх паказчыкаў у вытворчасці жывёлагадоўчай прадукцыі. Адкрытае акцыянерное таварыства «Говяды Агро». Так награду не ожидали, но тем не менее районный исполнительный комитет, область, Министерство сельского хозяйства оценили нашу работу, наших тружеников. Это не моя награда, это награда всего коллектива. Тот, который работал на протяжении года. Благодаря той деревне, в которой мы живем все вместе, работаем, трудимся, вот и мы вот такие получаем результат. Потому что у нас молодой коллектив, механизаторов, животноводов, и телятница сегодня принималась на сцену. Это наше достояние, наши люди. Пасля заканчэння ўрачыстай часткі усе госці фестывалю змаглі атрымаць асалоду ад дзіўнай святочнай атмасферы. Прыемным падарункам для іх стаў канцэрт артыстаў Расійскай Федэрацыі. Свае даўно упадабаныя музычныя кампазіцыі выканаў для гасцей свята артыст Сергей Трофимов. Люди должны не только в столицах, но и в маленьких городах жить полноценной, нормальной жизнью. А как у вас впечатление от того, что Очень хорошие люди. Незабыўнае і вясёлае шоу падрыхтавалі для ўсіх гледачоў удзельнікі дзяржаўнага тэатра танца «Казакі Расіі», якія выканалі лірычныя песні і запальныя танцы. А кульмінацыяй выступу стала іх своеасаблівае прывітанне братам-беларусам. Братству России и Белоруссии!
Асаблівасцю фестывалю ў гэтым годзе сталі мерапрыемствы, прысвечаныя Дням культуры Украіны. Нашы сябры з суседняй дзяржавы прывезлі ў Александрыю сарочынскі кірмаш, дзе было задзейнічана больш за 40 розных рамеснікаў. Вялася шырокая забаўляльная праграма і, вядома, прадаваліся тавары, зробленыя народнымі умельцамі Украіны. Александрыя з кожным годам збірае ўсё больш сяброў, і якой б ні была абстаноўка ў свеце, якія б сюрпрызы не паднасіла зменлівае надвор'е, мы душэўна сустракаем гасцей. Са ўсёй шырынёй славянскай душы верым у лепшае і ганарымся малой радзімай і сваімі традыцыямі, а гэта галоўнае.